Што такое інклюзія? Інклюзія – гэта ўключэнне розных уразлівых груп у жыццё грамадства. Мы кажам не толькі пра людзей з інваліднасцю. Варта памятаць, што людзі з інваліднасцю – гэта не толькі людзі на вазках, але і людзі з парушэннямі зроку, слыху, ментальнымі парушэннямі. Да таго ж, стварэнне камфортных умоў для жыцця важна самым розным групам. Бацькі з малымі дзецьмі, людзі сталага веку, людзі з рознымі захворваннямі, ЛГБТ, мігранты і іншыя. Розныя сацыяльныя групы важна ўключаць не толькі ў адукацыю і працу, пра што памятаюць амаль усе, але і ў іншыя сферы жыцця. Культура, ахова здароўя, спорт, секс, вандроўкі. У інклюзіі ёсць некалькі складнікаў – фізічны і камунікацыйна-сімвалічны. Першы – пра фізічную прастору. Гэта не толькі пандусы, але і адаптаваны транспарт, даступныя спартовыя пляцоўкі, шырокія праходы, тактыльная плітка. Другі – пра камунікацыйную прастору. Гэта тое, якімі словамі мы размаўляем пра розныя групы, як да іх ставімся, ці ведаем, як правільна камунікаваць з імі, ці выкарыстоўваем простую навігацыю. Навошта нам інклюзія? Яна гарантуе ўсім роўныя магчымасці ўдзелу ў жыцці грамадства. Інклюзіўнае грамадства зручнае для ўсіх.